Вітаначкі, мінскі монтажны хасла зноў на сувязі. Сёння ваша любимая рубрика «Агляд усялякай фігні, якую я набыў». Для кватэрных электрыкаў, канешне, гэта вельмі незнаёмая рэч, а для нармальных монтажнікаў гэта прынада штодзённага выкарыстання. Але, мне здаецца, вы здагадаліся, што гэта такое. Нават тыя, хто бачыць гэта упершыню. Правільна, гэта крымпер для абціскання 8-пінавых і 6-пінавых канектараў. Прычым 8-пінавых спецыфічных. Прынамсі тых, праз якія можна наскрозь прасунуць жылкі кабелю вашай так любімай вітой пары, якая выкарыстоўваецца ў тэлекамунікацыях амаль паўсюль. Таму, не марнуючы час, тэсцім. Бяром звычайную UTP-шку, у нашым выпадку не экранаваную. Адразаем не вельмі прывабны канец і спрабуем яе зачысціць. Лёгкімі рухамі па кругу надразаем вонкавую ізаляцыю і сцягваем яе вон. Бяром нажніцы і адрэзуем гэтую бясячую нітачку. А цяпер праводзім маніпуляцыю, якую здольную зробіць не толькі лишь усе, а толькі нармальныя электрамонтажнікі з досведам сувязіста. Так, мы спрабуем адключыць канектар па распіноўцы Б. Залішняе адразаем і накіроўваем правільна раскладзеныя жылы ў канектар. А дзякуючы таму, што ён у нас скразны, гэта атрымліваецца зрабіць вельмі спрытна і з мінімальным развіваннем параў. Ну а цяпер будзе адбывацца магія. Устаўляем усё гэта багацце ў нашу прынаду і адразаем тое, што тырчыць. І вуаля, у нас прыгоженькі і акуратны канектар, у якім вонкавая ізаляцыя кабелю ідэальна зашоўкнута і даходзіць да пачатку піноў. Ну а цяпер паўтарым працэдуру спецыяльна для гледачоў тык-току. Толькі гэтай аўдыторыі трэба паўтараць 2 разы. Усе астатнія чамусьці разумеюць з першага разу. Не ведаю чаму, але самыя даўнскія каментары менавіта ў гэтай сацсеткі. Але нічога, я стараюся рабіць контент для ўсіх. Таму, калі ласка, глядзіце яшчэ раз. Усё, зноў ідэальны канец. Ну і каб не смярдзела з каментароў, я абавязкова праверыў наш пачкорд праз тэстар. І як вы бачыце, усё атрымалася, як заўсёды, ідэальна. А ведаеце чаму так? Таму што рабіў гэта адмысловец. Ад'ё! І яшчэ адно ўдакладненне, што пачкорд працуе. Цяпер можаце спаць спакойна. Бо, як вы ведаеце,